У свае 13 год актыўны Пятрусь Броўка ідзе на ўласны хлеб. Пачынае працаваць пісарам у велікадолецкім ваенным камісарыяце. Работа пісара падабалася будучаму паэту. На той момант ён адчуваў, быццам перад ім шырока адчыніліся дзверы ў шчаслівую будучыню, і ён стараўся быць у ліку першых актывістаў у новым ладзе жыцця. Яшчэ праз 2 гады Пятрусь Броўка пачынае працаваць у той жа арганізацыі з прававодам. Тым часам пачалі стварацца першыя калектыўныя гаспадаркі, саўгасы. У адну з такіх пад назвай «Малыя дольцы» быў накіраваны Пятрусь Броўка, дзе ён пачынае працаваць рахункаводам. Пятрусь Броўка узгадваў пра тыя часы. Памятаю, што ў 1923 годзе мы, моладзь саўгаса «Малыя дольцы», адчулі, што нам неабходна ўступіць у камсамол. На жаль, палком КСМБ да нас яшчэ не дайшоў, і мы вырашылі накіраваць хадака проста ў барысаўскі павятком камсамола. Я быў тады лёгкі на пад'ём і, не марудзячыся, адправіўся ў дарогу, прыхапіўшы з сабой торбачку з хлебам і кавалкам сала. Увесь паход, а трэба было прайсці 120 кіламетраў, заняў у мяне 4 дні. 2 дні туды і назад 2. У павяткоме мяне ветліва сустрэлі і надзялілі інструкцыямі, бланкамі і прапанавалі паскорыць арганізацыю ячэйкі. Так я і стаў сакратаром камсамольскай ячэйкі. Спярша маладолецкая камсамольская арганізацыя была невялікай. 6-12 чалавек, збіраліся яны ў сельскім клубе і ў асноўным займаліся культасветработай. А ў 1924 годзе 19-гадовага Петруся Броўку прызначаюць старшынёй маладолецкага сельсавета. Гэта была вельмі важная падзея ў жыцці маладога чалавека, якая прынесла пазней плён і ў яго творчасць. Часам свайго кар'ернага росту Пятрусь Броўка прысвячаў шмат вершаў і збор апавяданняў разам з камісарам.